Прывітанне, паважанае спадарства. Нам сказалі, што мы ў эфіры, таму вітаю усіх, хто за намі сочыць у рэжыме онлайн. І таксама ўсіх тых, хто будзе глядзець гэтае пасяджэнне ў запісу. Сёння 17 лютага, 19 гадзін па сет, адпаведна 21 і 20 па Мінску і Вільні. І мы пачынаем першае пасяджэнне выбарчай камісіі па выбарах у каардынацыйную раду 4-го склікання. Мяне завуць Алена Прыходзька, і я сёння буду старшынёй гэтага пасяджэння. І па-першае, хочу прывітаць і прадставіць маіх калег, сябраў выбарчай камісіі. Гэта Ярослав Бекіш, Алена Жылачкіна-Жываглот, Пётр Маркелаў і Дмітрый Фурманаў. Камісія сёння ў поўным складзе. І калі, калегі, вы не маеце ніякіх запярэчанняў і пытанняў, то я магу аб'явіць наше пасяджэнне адкрытым. Спадарня Алена, толькі вас не бачна. Тэхнічная замінка. Все відаць. Добра. А зараз бачна? Я Ці так не? разумею, што мы павінны выбраць, ці цябе ці бачна. Нам треба брати секретаря посадження, не? Будете записывать весь протокол? Нечто не чую. Алена, нечто не чую. Я прашу прабачэння, не ведаю, што адбываецца. Скажыце, калі ласка, бачна мяне і чутна? Агентура, блин. Дзякуй вялікі. Не агентура, а гэта, пэўна, я тут нешта раблю лапкамі. Так, ну, я ўжо не буду тады паўтарацца. Пачынаем наше пасяджэнне. Я з'явілася, не дипфейк, калі што, натуральны чалавек. І я абвяшчу сёння парадак нашага пасяджэння, то бок агенду. Першае пытанне гэта будзе рэпрэзентацыя чальцоў выбарчай камісіі і таксама абвяшчэнне устаноўчай дамовы, якую чальцы камісіі усе ўжо падпісалі. Другое пытанне. Асноўная інфармацыя пра выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання. Трэцяе. Зацвярджэнне рэгламента працы выбарчай камісіі. Чацвёртае. Зацвярджэнне палажэння аб абранні старшыні выбарчай камісіі. Пятае. Абранне старшыні выбарчай камісіі. І шостае. Анонс трохбаковага мемарандума аб паразуменні. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць пытанні па агендзе? Выказвайцеся, калі ласка. Пытанняў няма. Пытанняў няма. Няма. Тады пераходзім да першага пытання. Рэпрэзентацыя чальцоў выбарчай камісіі. Калі вы не супраць, я буду просто называць ваши імёны, а вы коротко рэпрэзентуйце сябе самі для
наших гледачоў і будучых выбаршчыкаў і выбарчых суб'ектаў. Пачнем, калі ласка, Ярослаў Бекіш, з цябе. Добрый вечер, меня клічыць Ярослав Бекіш. Я быў таксама чальцом камісіі па выбарах мінулага склада Координацыйнай рады. Гэтым разам я быў намінаваны ад блока Прокоп'ева Егорова, яна же фракцыя беларусы. Вечер добрый яшчэ раз. Дзякуй, Ярослаў, калі ласка, Алена Жылачкіна, Жываглот. Две фамилии у меня заўсёды. Я вылучаная ад арганізацыі «Сумленныя людзі». Я не была у выбарчай камісіі мінулым разам. Гэта мой першы раз. Але я дадам усё ж такі, што Лена мае досвед і працы з выбарамі і ў межах працы ў сумленных людзях і таксама ў падрыхтоўкі мінулых выбараў Координацыйную раду, таму што тады яна была сябрам Координацыйнай рады і яна прымала актыўны ўдзел у падрыхтоўкі мінулых выбараў. Калі ласка, Пётр Маркелаў. Всім прывітанне. Пётр Маркелаў, дасведчаны грамадзянскай супольнасці, актывіст, намінаваны ад грамадзянскага руху Legalize Беларусь. З досведу маю досвед працы ў кантрольна-рэвізійных органах моладзевага блоку Legalize Беларусь і таксама маю досвед назірання за 3 выбарамі ў Беларусі. І рады далучыцца да працы камісіі. Дзякуй, Пётр. Калі ласка, Дмітрий Фурманаў. Вітаю, шановне гаспадарства. Я Дмітрий Фурманаў, вылучаны фракцыі «Моладзі наступ» у гэтую выбарчую кампанію, у камісію. Таксама з'яўляюся тэхнічным менеджерам у ініцыятыве «Вольная» і дата-спецыялістам у праваабарончым цэнтры «Ясна». Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Зміцер. Пачула, як правільна звяртацца, не Змітрий, а Зміцер. Я прадстаўлюся сама, мяне завуць Алена Прыходзька, я журналістка і ў мінулых выбарах у Координацыйную раду мінулага склікання я была сябрай камісіі і старшынёй камісіі. У гэты склад мяне высунула таксама фракцыя беларусы. Прывітанне усім. Я яшчэ нагадаю, што наша пасяджэнне, як і ўсе наступныя пасяджэнні, праводзяцца адкрыта, публічна, праз відэасувязь і адпаведна ход пасяджэння фіксуецца, записываецца і як па відэасувязі записываецца, таксама вядзецца пратакол гэтага пасяджэння, які адпаведным чынам будзе размешчаны потым на рэсурсах Координацыйнай рады. І запіс пасяджэння таксама застанецца на відэарэсурсах Координацыйнай рады. А зараз мы пераходзім тады да азнаямлення з устаноўчай дамовай. Як вы лічыце, калегі, ці мае сэнс агучваць увесь тэкст устаноўчай дамовы? Выказвайцеся, калі ласка. Может быть, есть сенс огульных просто для... Мы же, в принципе, уже имели час ознакомиться с текстом, а зашиты долго. Может быть, есть сенс просто для глядашоў у огульных рысах написать, что за домова и навошта яна. Так, згодны з спадаром з Петром, можна агучыць асноўныя тэзісы і калі будуць нейкія пытанні ў гледачоў у чаціку, то можна будзе адказаць, калі ёсць такая магчымасць. Дзякуй. Добра, пачула. Тады не буду зачытваць увесь тэкст. Скажу толькі, што чальцы выбарчай камісіі падпісалі гэтую устаноўчую дамову, якая па сутнасці з'яўляецца нашым добраахвотным пагадненнем прыняць удзел у якасці сябраў камісіі, узяць на сабе адпаведную адказнасць па правядзенні гэтых выбараў, і поўны тэкст гэтай устаноўчай дамовы з нашымі подпісамі будзе таксама размешчаны на рэсурсах Координацыйнай рады, таму можна будзе з імі азнаёміцца, я думаю, ужо літаральна заўтра.
Таксама апроч устаноўчай дамовы мы распрацавалі ўжо некалькі яшчэ важных дакументаў, якія рэгулююць і удакладняюць працу нас як сябраў камісіі. І пра гэта мы пагаварым трошачкі пазней. А калі вы не супраць і з першым пытаннем мы скончылі, то можам рухацца далей, ці можа ёсць у каго пытанні ці удакладненні гаспадарства. Няма пытанняў. Цячэнне. Тады пераходзім да іншага пытання і на ім мы паведамім асноўную інфармацыю пра выбары ў каардынацыйную раду 4-га склікання. Ну, па-першае, асноўным дакументам, які рэгулюе ход гэтых выбараў, з'яўляецца прынятае каардынацыйным радам палажэнне аб выбарах, і усім патэнцыйным выбарчым суб'ектам, якія збіраюцца ісці на гэтыя выбары, альбо выбаршчыкам, якія мяркуюць прыняць удзел у якасці выбаршчыкаў, я вельмі раю азнаёміцца. Гэты дакумент размешчаны ўжо зараз на сайце каардынацыйнай рады. І менавіта ён з'яўляецца асноўным рэгулюючым дакументам па правядзенні гэтых выбараў. Ад сябе хочу адзначыць, што выбары гэта не толькі некалькі дзён галасавання, а у гэтым выпадку у дадзенай кадэнцыі гэтыя выбары будуць праводзіцца тыдзень. Раней, нагадаю, гэта было 3 дні, зараз гэта будзе тыдзень. І апроч гэтага тыдня, у які будзе адбывацца асноўнае непасрэдна галасаванне, папярэдне гэта уключае ў сабе цэлы комплекс электаральных працэдур і таксама юрыдычных працэдур, адказнасць за якія мы бярэм на сябе. Распрацоўку гэтых юрыдычных працэдур, якія будуць рэгуляваць гэты працэс. Затым з 10 па 31 сакавіка роўна 3 дні, просто хочу засяродзіць вашу увагу, паважаныя выбарчыя суб'екты, роўна 3 дні у кожнага з вас будзе час на тое, каб падаць вашы дакументы на рэгістрацыю ў якасці выбарчага суб'екта. Я нагадаю, што у каардынацыйную раду абіраюцца не асобныя дэлегаты, а менавіта спісы, калектывы, групы, партыі, як хочаце называйце, мы называем гэта выбарчыя спісы. І гэтыя спісы называюцца выбарчымі суб'ектамі. І да гэтых выбарчых суб'ектаў ёсць шэраг патрабаванняў, якія таксама дакладна прапісаны ў палажэнні аб выбарах. Калі у вас на этапе фармавання вашых спісаў будуць узнікаць нейкія пытанні, вы можете звяртацца на афіцыйную пошту выбарчай камісіі, якая будзе размешчана ў адкрытым доступе. Я думаю, зараз не мае сэнсу яе агучваць літарамі, але яна будзе, і мы будзем таксама кансультаваць, таму што, я думаю, пытанні ўсё ж такі будуць узнікаць. Тым не менш, першае, чаго вы павінны штурхоўвацца, гэта азнаёміцца з палажэннем аб выбарах. Што тычыцца пасяджэнняў камісіі, якія будуць праводзіцца не радзей, чым раз на 2 тыдні, можа і часцей, асабліва калі да гэтага будуць пэўныя патрабаванні, то яны будуць адкрытыя заўжды, як я сказала, у выключных выпадках, калі будуць разглядацца нейкія кейсы ці пытанні, якія будуць нейкім чынам высвятляць там інтымныя падрабязнасці кагосьці з чальцоў выбарчых суб'ектаў, то у такім выпадку гэтае пасяджэнне можа быць закрытым, але ў любым выніку пратакол такога пасяджэння будзе публікавацца ў адкрытай форме. На кожным пасяджэнні, апроч чальцоў камісіі, могуць таксама у кожным пасяджэнні могуць таксама прымаць удзел і заахвочаныя
запрошаныя назіральнікі, журналісты, прадстаўнікі каардынацыйнай рады, патэнцыйныя альбо дзейныя чальцы выбарчых спісаў. Адпаведна, запыт на ўдзел у пасяджэнні таксама можна будзе дасылаць на нашу пошту афіцыйную, і мы будзем гэта разглядаць. Адзіная заўвага, што такія прысутныя не будуць мець права голаса на пасяджэнні, але яны могуць на ім прысутнічаць у якасці назіральнікаў, ну і адпаведна задаваць пытанні і весці там нейкую назіральніцкую дзейнасць, як будуць лічыць вартым гэта рабіць. І так, яшчэ звярнуся да выбарчых суб'ектаў. Нагадаю, што мінімальны спіс складае 10 асобаў, і ў гэтым спісы павінны быць не менш за 40% асобаў меншай рэпрэзентаванага полу. Прасцей кажучы, у кожным спісе павінна быць не менш за 40% жанчын і не менш за 40% мужчын. Гэта важны чыннік, і я ўжо думаю, што таксама на гэтым этапе складання спісаў у выбарчых суб'ектаў будуць пытанні. Калі яны ёсць, звяртайцеся да камісіі, мы будзем тлумачыць, якім чынам размяркоўваць людзей у спісах. Калі ў выпадку хтосьці будзе са спісу, напрыклад, выбываць па будь-якіх прычынах, каб вось гэтая квота яна выконвалася. Выключэнні на выкананне гэтай квоты прадугледжаны для спецыфічных выбарчых суб'ектаў, кшталту арганізацый добраахвотнікаў, ветэранскіх арганізацый. Там квота зніжаная да 20%, але такія арганізацыі павінны будуць прыкладаць да спісу неабходных дакументаў доказы таго, што менавіта па роду сваёй дзейнасці альбо там па нейкіх аб'ектыўных чынніках і прычынах яны гэтую квоту выканаць не могуць. Не проста не хочуць, а проста не могуць. Мінулым разам гэта таксама было. Гэта норма застаецца і ў гэтых выбарах. Таксама у перыяд, калі будуць падавацца дакументы ад выбарчых суб'ектаў, у гэты перыяд камісія будзе разглядаць і скаргі, якія натуральным чынам могуць узнікаць. Нагадаю, што такая функцыя звяртацца да камісіі са скаргамі таксама ёсць. Калі яны абгрунтаваныя, канешне, яны будуць разглядацца таксама на адкрытых пасяджэннях. Ну і непасрэдна само галасаванне будзе доўжыцца, як я ўжо казала раней, тыдзень з 11 па 17 траўня праз лічбавую платформу. Усе тэхнічныя акалічнасці, таксама назвы, таксама усе мануалкі, парады і у першую чаргу парады бяспекі будуць адпаведным чынам размешчаны на рэсурсах каардынацыйнай рады, і таксама па любых пытаннях можна яшчэ таксама звяртацца да камісіі, калі вы нейкую інфармацыю не пабачыце альбо не ўдакладніце праз адкрытыя рэсурсы. Пасля 18 траўня, калі будуць абвешчаны папярэднія вынікі выбараў, да 20 траўня ўключна можна будзе іх абскардзіць. І далей, ужо ў залежнасці ад таго, будуць абскарджанні ці не будуць, і як яны будуць разглядацца, выбарчая камісія ўжо прыме канчатковае рашэнне па выбарах у перыяд з 21 па 23 траўня. Вось коротка такі парадак. Калегі, калі я нешта забылася ці недакладна сказала, ці ёсць нейкія пытанні ўдакладнення, выказвайцеся, калі ласка. Да, я хацела б удакладніць, бо зараз прагучалі тэрміны, і тэрмін для галасавання выбарцаў 11-17 траўня пазначаны. Мне падаецца важным падкрэсліць, што гэта папярэдні тэрмін. Я думаю, што будзе правільна сказаць, што мы маем амбіцыю правесці ўсю кампанію па выбарах такім чынам, каб галасаванне выбарцаў адбылося 11-17 траўня,
Але і гэта было ўжо агучана нават пры анонсе гэтага паседжання. Але важна, што мы як выбарчая камісія, альбо я як Алена Шваглот, каб не казаць за ўсіх, будзем упэўненыя, што галасаванне зможа адбыцца з 11 па 17 траўня, калі мы дашлем тэхнічнае заданне да правайдера лічбавай платформы для галасавання і адпаведна атрымаем адказ, пацвярджэнне таму, што зрабіць усё гэта можна ў гэты тэрмін. Таму я б сказала, што вось такая папраўка, што гэта папярэдні тэрмін, у які мы плануем усё зрабіць, каб галасаванне адбылося ў гэты тэрмін. Але калі будзе адказ, калі будзе тэхнічнае заданне пасля першага пасяджэння, тады мы зможам быць упэўненыя. Ну і яшчэ, наверное, што таймінг, які агучыла Алена, мы таксама апублікуем, то бок гэта не значыць, што трэба перапісваць усё, калі можна падаваць заяўкі выбарчай суб'екты, калі галасаванне, што ўсё гэта будзе на крыніцах каардынацыйнай рады. Вывесім. А гэта наша задача ўжо даць гэты таймлайн. Дзякуй вялікі. Ну так, і адпаведна, калі там па нейкіх прычынах будуць узнікаць іншыя абставіны і там тэрміны змяняцца альбо удакладняцца, то мы таксама будзем своечасова паведамляць пра гэта. Таму, калі ласка, сачыце за нашымі апдэйтамі. Скажыце, калегі, ці ёсць у кагосьці яшчэ што-небудзь, якія-небудзь заўвагі ці дадаткі да таго, што ўжо агучылі па асноўнай інфармацыі па выбарах? Дзякуй, заўваг няма. Тады мы пераходзім да іншага пытання. Наступнае пытанне гэта ў нас зацвярджэнне рэгламента працы выбарчай камісіі. Скажыце, калі ласка, тут мае сэнс зачытваць увесь тэкст рэгламента альбо нейкія там яго вытрымкі, асноўныя моманты? Мне падаецца, што не трэба, бо гэта будзе дакумент, які будзе апублікаваны, то бок гэта такія ўжо тэхнічныя дэталі, як мы працуем, і зацікаўленыя змогуць прачытаць, мы апублікуем яго нават пасля пасяджэння. Ну так, пагаджуся. Дадам толькі, што у рэгламенце больш падрабязна распісаны асноўныя пункты працы і абавязкі, у тым ліку выбарчай камісіі. Ну, а таксама там пазначаны час, дата, афіцыйная паштовая скрыня, па якой да нас можна звяртацца, то бок уся неабходная інфармацыя, па якой і калі з намі можна камунікаваць. Калі па гэтым пытанні няма запярэчванняў ці удакладненняў, скажыце, калі ласка, ці ўсе згодны члены камісіі з тэкстам рэгламенту і з тым, што мы ўжо прамовілі па гэтай тэме? Згодныя. Да, хіба што там пазначана канкрэтная дата выбараў, то бок Пункт 20. То бок пункт ён 20, так, мы пазначаем, што галасаванне праходзіць з 11 па 17 траўня, 7 поўных дзён. Вось, так мы это падпісваем, але мы таксама ўжо была гаворка, што калі у выпадку немагчымасці рэалізаваць тыя планы, якія мы маем, у прыватнасці тое тэхнічнае заданне, над якім мы зараз працуем, ужо цягам, можа быць, заўтра я ўжо дашлю чарнавік, драфт, і спадзяюся, што мы ўсё ж такі паспеем гэта ўсё імплементаваць і падрыхтаваць сістэму да гэтага часу. Ну, я зараз удакладню для людзей, якія будуць глядзець наша пасяджэнне, каб было зразумела, аб чым гаворка, таму што мы тут унутры свайго калектыву ўжо разумеем, аб чым ідзе гаворка. Мы тут
Не тое, каб нейкім чынам там не ўпэўнены ў чымсьці проста таму, што мы не ведаем. Гаворка вядзецца пра тое, што вось дакладна Пётр, напрыклад, займаецца тым, што ён складае тэхнічнае заданне для правайдера, непасрэдна для той платформы, да каманды, якая будзе кіраваць гэтай платформай і ажыццяўляць тэхнічнае забеспячэнне. І пакуль мы не атрымалі з таго боку адказаў на, напрыклад, нашыя запыты, ёсць пэўная неўпэўненасць, выбачайце за за масла масляное, аб тым, што гэта ўсё магчыма выканаць, таму што не ўсё залежыць ад выбарчай камісіі. Вось. Але гэта ніякім чынам не вызначае, што мы альбо там нашыя партнёры нічога не робяць. Проста мы намагаемся, па-першае, даць як мага большай колькасці беларусаў прагаласаваць, зрабіць гэта бяспечна для людзей, ну і таксама укласціся ва ўсе тэрміны, якія запланаваны. Альбо у выключных выпадках гэтыя тэрміны перасунуць. Я нармальна патлумачыла, скажыце, калі ласка, ці больш заблытала людзей? Нормально патлумачыла. Мы падпісваемся пад гэты тэрмін і робім усё, што можна зрабіць, каб зрабіць выбары, усю кампанію і галасаванне з 11 па 17 ўсё так. Але ёсць рэмарка. І я думаю, што наступнае ці праз адно пытанне на гэтым пасяджэнні мы таксама абмяркуем мемарандум і стане яшчэ зразумелі. Ну, тады, калі па гэтым пытанні мы вызначылись, то тады можам пераходзіць да наступнага пытання зацвярджэння палажэння аб абранні старшыні выбарчай камісіі. Гэта адпаведны дакумент, які таксама мы распрацавалі ўжо на этапе, вось на гэтым падрыхтоўчым этапе да першага пасяджэння. Дакумент, які рэгулюе непасрэдна працэдуру абрання старшыні выбарчай камісіі. Скажыце, калі ласка, калегі, ці будзем мы яго зачытваць, альбо нейкія асноўныя, можа, толькі месцы? Я думаю, што толькі пра логіку галасавання, чтобы было зразумела, што зараз будзе адбывацца, што ёсць кандыдатуры, выдвижэнне. Мне падаецца, не? Ну, тады логіка тут простая. Кожны з чальцоў выкажацца наконт таго, як кандыдатуру каго з чальцоў, альбо асабіста сабе, альбо кагосьці з калег, ён бы хацеў высунуць на пасаду старшыні, а потым адбудзецца працэс галасавання. Галасаванне будзе таемнае ў тым сэнсе, што ніхто з нас не будзе ведаць, хто і як прагаласаваў. Галасаваць мы будзем праз тэлеграм-канал, праз адпаведны чат у тэлеграм-канале, які для гэтага створаны у нас, і абвесцім ужо вынікі гэтага галасавання менавіта зараз. То бок гэта адбудзецца ў рэжыме рэальнага часу вось такім вось чынам. Тады, калі ласка, можам пачынаць абмяркоўваць кандыдатуру на старшыню выбарчай камісіі. Ці ёсць жадаючыя, хто хоча першым пачаць прапаноўваць? У меня ўжо перша рука, то я Калі бы ласка, хацеў зніце. спачатку не прапанову кандыдатуры агучыць, а задаць пытанне, ці патрэбна нам яшчэ пасада па намесніку ці намесніцы старшыні камісіі. Дзякуй. Мы пра такое не думалі, Зміцер. Мне падаецца, што не. Хіба калі што станецца з старшынёй, то хто-небудзь замест. Ну, не ведаю. Калі нас усяго 5, то можа і не трэба.
Ну вось Ну, менавіта з гэты сэнсам, што можа быць адбыцца так, што старшыня не будзе магчымасці выконваць свае абавязкі, так патрэбна намесніца ці намеснік. Вось таму я прапаную яшчэ ўвесці такую пасаду ў нашу выбарчую камісію. Калі такое магчыма, вядома. У нас хіба ў гэтым палажэнні, якое мы зараз збіраемся прыняць, няма нічога на гэты конт, наконт таго, што магчыма трэба абраць новую старшыню у выпадку, калі таго чалавека, якога бралі, ён не зможа выконваць сваю функцыю. Мы зможам проста новага старшыню абраць, не? Ці як? Я думаю, што не праблема выпрацаваць, каб зараз не было экспромта і што мы будзем рабіць, бо калі зараз вылучаць 2-3 кандыдатуры, то бок другі тур ці трэці можа адбыцца так, што мы не зробім зараз галасаванне, ці гэта будзе неяк спапсавана. То бок я прапанавала, калі ў нас ужо ёсць зацверджаны рэгламент абрання старшыні, зрабіць старшыню, а наступным разам зробім віцэ-старшыню на гэтую пасаду. І ўсё, у 2 этапы просто. А сёння выбраць Я старшыню. просто шукаю вот в доке, в этом Яго няма тексте. там. Гэта зараз не, у прапанова. нас, да, у положении про выбор старшыню гэтага няма. Но я тут пагаджуся з Петром, калі нешта здарыцца са старшынёй па нейкіх там прычынах, чалавек не можа выконваць свае абавязкі, просто абіраецца такім же чынам, простым галасаваннем, просто большасцю галасоў новы старшыня, і камісія працуе далей. Я не бачу ў гэтым нейкай вялікай такой праблемы. Таму што абавязкі старшыні ў прынцыпе яны больш такія тытульныя і тычацца своечасовага падпісання, напрыклад, дакументаў, а ўсё астатнія рашэнні прымаюцца менавіта толькі усімі чальцамі камісіі, за выключэннем таго, што у старшыні камісіі ёсць прывілей права там дадатковага апошняга голаса, калі там няма кворуму альбо немагчыма прыняць нейкае рашэнне, старшыня сваім голасам можа гэтае рашэнне пераважыць. У астатнім гэта такая ж роўная адказнасць і пасада, як у іншых, апрача асабістага подпісу. Справа ў тым, што ў дакуменце паходу няма нічога наконт пераабрання ці наконт дзеянняў у выпадку таго, калі абраная старшыня камісіі не зможа выконваць свае функцыі. То можна, в прынцыпе, проста далучыць гэта па-хутенькаму неяк. Прям так і напісаць, што... Можам, але логіка такая, калі няма чалавека, звычайна, калі няма, тут маецца ж на ўвазе, што чалавек не проста там адзін дзень там ці выпадкова не можа там выконваць свае абавязкі, а тут маецца на ўвазе, калі ўжо чалавек там сыходзіць па нейкіх чынніках, то тут проста в любым выпадку абіраецца новы чалавек. Ці сыходзіць, ці можа быць, выкрадаюць яго. Будзем спадзявацца, такога не адбудзецца, канешне, але выпадкі ўжо былі. Добра, просто там у дакуменце гэтага няма, але можам тэкстава ўсё запісваць, дамовіцца, што калі чалавек там не можа выконваць сваю функцыю, то мы тады абіраем новую старшыню камісіі. Што скажаце, спадарства? Вырашылі мы гэтае пытанне? Трэба зараз абіраць старшыню, а пасля ўжо вырашым, ці дадаць, што будзе адбывацца, калі старшыня не можа выконваць свае абавязкі, ці адразу дадаць яшчэ адну персону, віцэ-старшыню, а зараз абраць старшыню, як мы і планавалі. І тады ўжо, калі ўжо зайшла такая, можна будзе яшчэ дадаць і там, я не ведаю, вотум недаверу старшыні, калі там, напрыклад, каманда лічыць, што старшыня не выконвае свае абавязкі альбо перавышае іх. Таксама.
Да, я просто думаю, што мы зараз абмяркоўваем такія вельмі дэталёвыя рэчы у прамым эфіры, а ніхто не бачыў нават нашага гэтага рэгламенту абрання старшыні і пра што мы гаворым. То бок я б хацела абраць старшыню, бо гэта вельмі такі зараз тэхнічны момант мы абмяркоўваем, і людзі не бачылі, што мы упісалі ў той рэгламент. Таму калі будзе апублікаваны, мы папросту потым дашлем яшчэ опцыю, што сталася з гэтым рэгламентам. Ну, напевно, треба Ярослав. спочатку все ж таки прийняти же регламент, бо якраз регламент він регламентує вибори старшині виборчої комісії. Спочатку нам треба прийняти це рішення про положення про вибори старшині виборчої комісії, потім Окей. провести Давайте рішення, тоді. ну, чисто формально. Лічым мы, што рэгламент па абранні старшыні камісіі прыняты. Я прапаную. Мы прынялі гэты рэгламент, абралі старшыню па ім, па гэтым рэгламенце і абяром зараз, як анансавала Алена ўжо, а пасля першага пасяджэння мы абмяркуем, што зрабіць яшчэ. Вотум недаверу, у нас просто 5 персон, ці яшчэ каго-небудзь на пасаду, ці што зробім. То бок зараз зрабіць па гэтым рэгламенце, давайте просто спраўдзім, ці ўсе згодныя з гэтым рэгламентам, які напісаны зараз. Я згодна. Я па ім зараз працавала. Пётр таксама, Зміцер Ярослаў, стаўце лайкі. Таксама згодзін, і таму зараз хачу перадаць слова Ярославу, таму што ён падымаў руку, калі ласка. Дзякуй вялікі. За мьютом. Прабачце. Я падымаў руку, таму што думаў, што мы ўжо можа пераходзім да высоўвання кандыдатаў і кандыдатак. То калі мы падыходзім да гэтага моманта, я б хацеў прапанаваць персанальна Алену Прыходзька на пасаду кіраўніцы выбарчай камісіі. Я падтрымліваю кандыдатуру. Я думаю, што ўсе павінны зараз па калейцы сказаць проста, хто падтрымліваць і яшчэ каго прасовым на пасаду. Зміцер, калі ласка. Так, таксама падтрымліваю вашу кандыдатуру, спадарня Алена, і улічваючы ваш досвед у папярэдняй выбарчай кампаніі. Таксама я ведаю, што вы таксама былі ў той кампаніі, менавіта ў выбарчай камісіі старшынёй, таму згодны з гэтай пазіцыяй і з гэтай прапановай вашай кандыдатуры. Дзякуй. Пётр, калі ласка. Головне, каб сама Елена була згодна. Ми то проголосуємо, звісно, я підтримаю так само по час голосування, але найперше треба, звісно, отримати згоду самого кандидатки. Дзякуй вялікі і за давер і за цёплыя словы ў мой адрас. Так, я згодна, не буду тут фліртаваць там ці там цану сабе набіваць. Так, дзякуй вялікі, я згодна. І калі няма ніякіх іншых кандыдатураў і прапановаў, то мы можам тады перайсці ў наш чацік. Як мы дамаўляемся, мы праверым, што мы ўсё ж такі ў нашым чаціку. Ну, гэта просто праверыць, таму што там будзе наша папярэдняя перапіска ў ім, прынамсі, і зробім там галасавалку і прагаласуем. Маємо 4 голоси. голоси. 5 голосів за. Усё, галасаванне адбылося. Алена. 5 галасоў за. Кандыдатура Алены Прыходзька. Віншуем вас, Алена, з пасады старшыні выбарчай камісіі. Выбары Каардынацыйнай рады. Пачуваем зноў. Не, ну, слухайце, спачуваць акурат, дзякуй вялікі. Спачуваць тут няма чаму, таму што я ўжо мы з вами стасуемся, ну,
прынамсі 2 тыдні, так здаецца, і мне ўсё падабаецца. Я думаю, тут калі спачуваць, то нам усім, таму што ўсе выпрабаванні будзем праходзіць мы ўсе разам. Вось. Таму я спадзяюся, што ўсё ў нас атрымаецца. Каманда ў нас вельмі добрая, і кожны са сваімі скіламі, і софт, і хард. І мне падаецца, будзе добры такі ў нас дрым-тым. Гэта я вам шчыра кажу, з павагай і да вас як да людзей, і да вас як да прафесіяналаў. Яшчэ выбачайце, я тут з тэлефона выйшла, і вось у мяне перыядычна падвісае уключыць-выключыць мікрафон. Таму я вось так бывае завісаю на некалькі Трымай яго ўключаным. Так, ну, буду трымаць уключаным, таксама можна. Такім чынам, зацвярджаю як старшыня пасяджэння сённяшняга, што адбылося галасаванне за абранне старшыні выбарчай камісіі. Старшынёй выбарчай камісіі абрана Алена Прыходзька, гэта я. І таксама адпаведнае рашэнне будзе зафіксавана ў пратаколе сённяшняга пасяджэння. Ну і калі з гэтым пытаннем мы скончылі, то можам пераходзіць да анонса трохбаковага мемарандума. Калегі, ці жадае хтосьці з вас анансаваць, што гэта за дакумент, навошта ён складаецца і якія мэты пад сабой мае, калі ласка, выказвайцеся. Я могу прокомментовать. Не знаю, может, Ярослав дадасть что-нибудь. Гэта мемарандум аб узаемадзеянні трох бакоў. Тры бакі гэта выбарчая камісія, каардынацыйная рада і правайдер лічбавай платформы. Я думаю, што ні для нікога не сакрэт, што кандыдатура правайдера лічбавай платформы гэта каманда Паўла Лібера, вось каго мы разглядаем найперш. Ні для кого не сакрэт, што рэгулюе палажэнне па выбарах, за якое прагаласавала каардынацыйная рада. Але калі мы ўзяліся за працу, зразумелі, што для гэтых трох бакоў не толькі каардынацыйная рада, выбарчая камісія, а каб там быў і правайдер тэхнічнай платформы, ёсць гэпы, прабелы, пятна, недакладнасці, можа быць, і таму мемарандум мэтай перад сабой ставіць зафіксаваць дамоўленасці і прынцыповыя ролі гэтых трох бакоў. Што каардынацыйная рада адказвае за забеспячэнне дзейнасці выбарчай камісіі матэрыяльна-тэхнічныя і правайдера таксама. Забяспечвае нас, выбарчую камісію, магчымасцю размяшчаць нашыя пасты, анонсы і рашэнні на ресурсах выбарчай камісіі, напрыклад. Што правайдер лічбавая платформа адказвае за бяспеку даных, за бесперабойную стабільную працу лічбавай платформы. Ну, то бок, гэта мемарандум на тры бакі у мэтах даць празрыстасць і гарантавана акрэсліць, хто за што адказвае паміж намі трыма. І гэта мемарандум, які мы распрацавалі зараз толькі ўнутры выбарчай камісіі, які мы яшчэ дашлем і каардынацыйнай радзе, і правайдеру лічбавай платформы. І пасля гэтага, я думаю, што будуць нейкія каментары, будзе нейкі дыялог, можа, ўсё будзе не з першага разу прынята, і затым мы зможам апублікаваць. То бок гэта не гатовы дакумент, гэта, не ведаю, не ультыматум, гэта прапанова замацаваць, зафіксаваць, хто за што адказвае. Бо зараз ёсць, ну, асабліва ў мяне, такое, можа быць, трохі мяне турбуе тое, што мы бяромся за працу, мы разумеем, што тэхнічная платформа для галасавання гэта вельмі важкі складнік у гэтым усім працэсе, і трэба зразумець, хто што ад каго чакае, каб не было ніякіх такіх чаканняў незразумелых. Вось. Таму я думаю, што сёння, заўтра мы дашлем і ў каардынацыйную раду, і Паўлу Ліберу камандзе гэты мемарандум, ну і далей будзем ужо публікаваць, калі будзе падпісаны.
Ну, можа, 2 слова дадам, што гэта яшчэ выцякае з нашага досведа мінулага сезона выбарчага, калі і грамадства, і часам чальцы камісіі, і журналісты з-за таго, што там недакладна разумелі, хто за што адказвае ў выбарчым працэсе, звярталіся не па адрасу са сваімі пытаннямі і прапановамі. Ну і гэтым разам мы вырашылі адразу гэтае пытанне зняць. Выбарчая камісія адказвае за працэдуры і за якасць правядзення гэтых працэдур. Правайдер, зразумела, збор, апераванне і захоўванне на нейкім этапе выдалення дадзеных тых, хто будзе ўдзельнічаць у галасаванні праз онлайн-платформу. Координаційная рада адказвае за тое, каб склалася наша выбарчая камісія, і за тое, каб і мы, і правайдер мелі ўсё неабходнае для працы. У тым ліку там маглі выходзіць у эфір. Вось такая простая штука. Нам яе не хапіла на пачатку гэтага працэса. Мы это адзначылі. Хацелі бы, каб усе кропкі над «і» стаялі. Все. То бок просто хацім зафіксаваць дамоўленасці папярэднія паміж намі. Ну, я тебе дадам яшчэ, што зараз у нас у камандзе ёсць тэхнічныя спецыялісты, прынамсі Пётр і Зміцер, і гэта вельмі добра, гэта вельмі узмацніла нас як камісію, каманду, і тыя тэхнічныя, напрыклад, змены, якія адбываюцца з боку правайдера адносна змены там падрядчыкаў ці яшчэ кагосьці. Вось дзякуючы таму, што ў нашай камандзе ёсць людзі, якія дасведчыя у гэтым усім, мы ставім слушныя пытанні і просто хочам, каб гэта ўсё было правільна ўрэгулявана, каб мы разумелі, як усё адбываецца, і каб мы маглі не ўводзіць у падман выбаршчыкаў таксама адносна і тэхнічнага чынніка выбараў, і адносна таксама працэдур, якія на баку координацыйнай рады у тым ліку. Вось гэта я больш, наверное, зараз скажу нашим бакам, прадстаўнікам координацыйнай рады, ад якой мы чакаем падпісання гэтага мемарандума, і каманды Паўла Лібера. Яшчэ раз далучуся да калегаў і скажу, што гэта там ніякі не наша спроба нейкім чынам там перавагу сваю паказаць, але нам падаецца такі дакумент толькі ўзмацніць і урэгулюе адказнасці баку. Дзякую. Ага. Ну, калі ўсе выказаліся па гэтым пытанні, то тады на сёння, я думаю, ўжо ўсё. Скажите, калі ласка, коллеги. Так. Мы хотели там яшчэ... Может быть, пару словаў скажу про наш падыход да таго, як мы хочам гэтыя выбары правесці, да, ў плане тэхнічным, якія дакументы мы хочам прымаць. Пакуль што яшчэ гэта все павінна здабыць форму тэхнічнага задання, што будзе хутка зроблена, і пасля мы зможам уже канчаткова пра гэта паведаміць, але пакуль што могу сказаць, што просто публічна, да, паўтарыць тое, што мы таксама разважалі, што мы хочам прымаць беларускія пашпарты, дзейныя ці ўжо не дзейныя, то бок пратэрмінаваныя ці нават прабітыя, калі будзе такая тэхнічная магчымасць, так. Мы хочам прымаць пашпарты Новай Беларусі таксама. Мы хочам прымаць віды на жыхарства замежных краінаў, дзе пазначана грамадзянства чалавека. То бок такім чынам мы пакрываем даволі шырок амаль усіх, да, людзей, ну, з такой гаворкай, што кожны беларус, у кого няма нейкага такога дакумента, які ёсць у гэтым пералікі, ён зможа атрымаць пашпарт Новай Беларусі. Так, і вось мы пра гэта казалі, што вось пашпарт Новай Беларусі — гэта права галасаваць на гэтых выбарах таксама. І калі у вас няма, як выбаршчыка, няма дзейнага пашпарта, ці у вас няма ВНЖ замежнай краіны, дзе пазначана грамадзянства,
да, то бок гэта тыя дакументы, якія будуць у аўтаматычным рэжыме прымацца і абрацоўвацца знешнім правайдерам верыфікацыі, які прайшоў шмат розных аўдытаў, да, і мае сертыфікацыі, і дзе як бы праца з данымі адбываецца па высокіх стандартах. Вось, ну і у дадатак да гэтага мы яшчэ зможам прымаць пашпарты новай Беларусі. Вось, то бок пытанне, вось тыя, напрыклад, палітвязні, які недавно вызваліліся там, да? Мы ведаем, што шмат хто з іх, шмат каму не аддалі проста пашпарты, у іх няма ні ВНЖ, у іх там, магчыма, толькі вот такі зараз пачалі з'яўляцца гэтыя літоўскія пашасы, да, тыя дакументы, якія пацвярджаюць асобу, але іх, дарэчы, няма в нашым спісе, про які мы разважалі. То бок, бо Ярослав таку ідэю агучваў, што трэба нам неяк паспрыяць таму, каб тыя людзі, якія хочуць прагаласаваць на выбарах, яны мелі такую магчымасць праз атрыманне пашпарта новай Беларусі. Бо час яшчэ ёсць, яшчэ больш за 2 месяцы, так? Амаль 3 месяцы да пачатку выбараў. І можна адразу зараз сказаць, да, што мы ведаем, што 95% верагоднасці, што мы зможам прымаць гэты пашпарт новай Беларусі, дакладней пазней можна пасцвердзіць, але вось трэба неяк гэта таксама нам зафіксаваць, што і можна неяк фармальна звярнуцца там, да, по то, што Ярослав прапаноўваў да офісу Світланы Цыхановскай там ці да беларускага пашпарта цэнтру, каб яны выдалі гэтыя пашпарты. Может быть, нават неяк, там мы ведаем пра гэты кошт, яны зараз каштуюць каля 100 евро, але магчыма з'явіцца нейкая магчымасць все ж таки людзям, якія реально іх там выкінулі з Беларусі без дакументаў, як мінімум гэтым палітвязням, можа тыя, хто збеглі там без дакументаў, але першую чаргу тым палітвязням, да, каб яны змаглі прагаласаваць. Вось, калі ласка, Ярослав, нешта сказаць. Дякую, Пётр і спадарня Алена. Як старшыня камісіі, я думаю, вы пра гэта скажаце, но калі можна, тады я агучу, што ад імя выбарчай камісіі мы пакуль што у эфіры, а потым пісьмова звяртаемся да тых арганізацый, якія датычныя да гэтай кампаніі па стварэнні пашпартоў новай Беларусі, і просім для тых людзей, якія яшчэ не атрымалі дакументы і былі насільна выдаленыя з тэрыторыі Беларусі пасля таго, як адбылі срокі ў турмах беларускіх, не маюць дакументаў, выдаць ім па запыце гэтыя пашпарты на бясплатнай падставе, калі яны жадаюць скарыстацца гэтымі дакументамі для ўдзелу у выбарах Координацыйнай рады. Пакуль што гучваем гэты зварот, і потым яго таксама накіруем. Я бачу яшчэ рука ў Алены, я хацеў яшчэ адной тэмы крануцца каротка, но это ўжо па іншаму пытанню, не па пашпартах. Я турбуюся трохі ад пачатку, як прагучала, то бок Пётр і Ярослав зараз кажуць пра амбіцыю, пра нашы планы, так? То бок гэта яшчэ не дакладна. Дакладна мы ведаем, што будуць прымацца беларускія пашпарты пратэрмінаваныя і беларускія пашпарты дзейныя. А далей ужо гэта наш план, каб прымаліся і пашпарты новай Беларусі, і гэта кейсы і тых, хто быў вызвалены, палізняволеныя, і іншыя грамадзяне Беларусі, якія зараз чакаюць статус міжнароднай аховы ці уцекача, бежанца. То бок гэта яшчэ план, які мы зможам пацвердзіць, я думаю, што праз тыдзень ці праз 2, калі будзе адказ. Гэта план яшчэ. А то я турбуюся, што гэта так прагучыць і пойдзе далей. Спачатку мы атрымаем адказ ад правайдера, ці магчыма гэтымі дакументамі будзе карыстацца, бо гэта таксама патрабуе тэхнічных высілкаў. І калі так, то далей гэты план будзем разгортваць. Калі пра дакументы ўсё, я хацеў бы яшчэ з вашага дазволу звярнуцца да журналістаў і прадстаўнікоў медыа. Я памятаю, як гэта адбывалася 2 гады таму, я ўжо бачу, як зараз звяртаюцца некаторыя паважаныя
журналісты з пытаннямі да чальцоў камісіі. Пасля сённяшняга дня все мы 5 з'яўляемся прадстаўнікамі адмысловага добраахвотнага органа па правядзенню выбараў, і таму, калі ласка, не спрабуйце ставіць пытанні, як мы ставімся да тых ці іншых, як мы асабіста ставімся, альбо як камісія да тых ці іншых выбарчых суб'ектаў. Не маскіруйце, калі ласка, гэтыя пытанні, як некаторыя хітрыкі з вас умеюць гэта маскіраваць, бо мы будзем старацца на іх не адказваць. Альбо адказваць так, як і мусім адказваць, што для нас усе выбарчыя суб'екты раўны. Пакуль выбарчая кампанія не скончыцца, мы не будзем каментаваць іх праграмы, іх паводзіны, за выключэннем тых выпадкаў, калі гэта ўплывае непасрэдна на сам працэс, на нашы рашэнні і так далей. Палітычна все гэтыя суб'екты для нас роўныя, і я ведаю, што гэтым разам могуць быць нечаканыя прапановы і суб'екты, можа быць правакацыі, крытыка розная. Калі ласка, майце на ўвазе, што мы будзем трымацца і не даваць вам нас справакаваць. Дзякуй. Там яшчэ хуценька хацеў пад канец таксама нагадаць, што калі ёсць нейкія пытанні наконт таго, як прынцыпова будзе працаваць гэтая прылада, магчыма, там нейкія тэхнічныя дэталі мы не будзем раскрываць да моманту выбару, але нейкія прынцыповыя пытанні, напрыклад, тое, што выбарчая камісія, то бок мы, ніхто з нас не будзе мець доступ да спіса, поўнага спіса тых, хто галасуе. Натуральна, увогуле ніхто не павінен мець спіса доступа да менавіта таго, як людзі галасуюць. Гэта як бы я ўжо зараз агучу. В прынцыпе, то бок калі яшчэ ёсць нейкія пытанні, можна накіроўваць на афіцыйную скрыню камісіі на гэты конт, каб, я думаю, мы таксама яшчэ, можа, цягам наступных паседжанняў, калі будзе ўжо дакладна вядома, што мы робім, і тэхнічнае заданне будзе зацверджана, тады мы зможам даць нейкую інфармацыю у больш, скажем, дэталях, про тое, якім чынам будзе забяспечаны такі большы працэс. Я далучуся до таго, што Пётр сказаў. Бяспека выбаршчыкаў — гэта наш прыярытэт, як гэта было ў мінулы раз, так і гэта. Гэта першасны і найважнейшы прыярытэт, які мы будзем выконваць. Нават калі нешта ў нас не атрымаецца датычна тых амбіцый, пра якія мы заявілі. Вось як Алена слушна сказала, што гэта так, гэта нашыя планы, мы б так хацелі. І пакуль падаецца, што гэта можа быць магчыма, але нават калі гэта не здарыцца, мы таксама патлумачым, чаму не. І яшчэ хачу дадаць да таго, што сказаў Яраслаў. Кожны з нас, кожны чалец камісіі зараз з'яўляецца так бесстаронным баком і асобай. І я яшчэ заклікаю таксама і журналістаў, і выбарчыя суб'екты, і ўвогуле ўсіх людзей не аказваць ніякага ціску ні ў якім выглядзе ні на аднаго з нас. Ніякіх спробаў камунікаваць уасобку па нейкіх вырашэнні спрэчных пытанняў, ці яшчэ у нас ёсць афіцыйная пошта. Калі гэта журналісты звяртаюцца па інтэрв'ю ці па нейкае пытанне, так, канешне, это бясспрэчна можна, але ўсе пытанні, якія тычацца працы камісіі, з кожным з нас вырашаюцца выключна праз афіцыйны канал сувязі. Ніякіх спробаў аказаць ціск на кожнага з чальцоў мы будзем гэта перасекаць, і мы будзем гэта агучваць публічна. Таму, калі ласка, я разлічваю на ваше паразуменне і на тое, што вы разумееце, што мы зараз знаходзімся пад вялікім ціскам і таксама, магчыма, пад новымі крымінальнымі артыкуламі. Дзякуй. Так, а все, Алена, чего ты выключаешь микрофон? Уже можно
развітвацца сёння. Ну так, ну на гэтай пазітыўнай ноце пра новыя крымінальныя артыкулы у роднай нашай Беларусі. Так, я думаю, што калі мы ўжо ўсё прагаварылі, яшчэ дадам таксама з таго, што Ярослаў сказаў, што кожны з нас, ну, наколькі мне вядома, ну, гэта там кожны чалавек за сябе потым адкажа, мы адкрыты для каментароў, да пытанняў, калі супрацоўнікі медыа, блогеры там маюць нейкія пытанні да нас, мы абсалютна адкрыты да гэтага. Ну, тут ужо можаце з кожным з чальцоў камісіі абсалютна асабіста гэта абмяркоўваць, таму што мы вядзем публічную працу і мы з'яўляемся зараз публічнымі асобамі. Усё, дзякую ўсім вялікім, дарагія калегі, паважаныя гледачы, слухачы, паважаныя чальцы і сябры Координацыйнай рады. Я, як старшыня камісіі ад усёй камісіі, дзякую вам за давер, які вы нам аказалі. Спадзяюся, што у нас усіх нас з трох бакоў атрымаецца правесці гэтыя выбары годна. Мы аб сваіх сур'ёзных намерах заявілі. Спадзяемся, што з вашых бакоў гэта будзе таксама. Ну, на гэтым я абвяшчаю... пытанне ў чаце ёсць, піша Пётр. Так, Пётр, калі ласка, можаш Ну, калі мы даваць? хочам яшчэ там, то я такі зараз заўважу, што у нас жа ёсць Калі ласка, пацверджанне давай на- озвучваць. Вось одно Давай. пытанне, по-моему, заслуговує адказу. Як будзе весціся медыйная дзейнасць па асвятленню самога ходу правядзення выбарчай кампаніі? Напэўна, пытаюць пра то, хто адказны за якраз занясенне інфармацыі пра кандыдатаў і ўсё такое. Можа быць, нехта можа адказаць. Лена завісла? Я думаю, што гэта будзе прыкладна, як і мінулым разам. Па-першае, гэта абавязак Координацыйнай рады своечасова інфармаваць, то бок выбарчая камісія за свайго боку усе абвесткі, абнаўленні, навіны, усю інфармацыю будзе перадаваць своечасова Координацыйнай радзе, якая павінна на сваіх ресурсах гэта распаўсюджваць. У выбарчай камісіі няма сваіх ресурсаў ніякіх медыйных, таму так. Ну і адпаведна журналісты таксама могуць звяртацца па любыя удакладняючыя пытанні, запыты да нас, мы таксама будзем гэта рабіць, але гэта ўсё першасна на ресурсах Координацыйнай рады. Што тычыцца інфармацыі пра выбарчыя суб'екты, мы спадзяемся, вельмі спадзяемся і заклікаем выбарчыя суб'екты своечасова рыхтавацца да гэтага, таму што мінулым разам, напрыклад, з боку Паўла Лібера была прадстаўлена адпаведная платформа, на якой кожны выбарчы суб'ект меў магчымасць размесціць свой, ну, такі лендинг, як пасадачная старонка, так? Але толькі там, я не ведаю, некалькі літаральна выбарчых суб'ектаў гэта зрабілі. І гэта было не на баку Паўла Лібера і не на баку камісіі, таму што просто выбарчыя суб'екты не знайшлі час, жаданне, там, ресурсы, каб гэта просто інфармацыю і, я не ведаю, там, фотаздымкі перадаць своечасова Ліберу, каб ён іх размесціў. Вось такія чыннікі. Таму, калі ласка, кожны выбарчы суб'ект дбайце пра самарэкламу ў першую частку, таму што вось тут яшчэ важнае пытанне. Выбарчая камісія не несе ніякай адказнасці за яўку. Якой яна будзе, вялікай ці малой, гэта не на адказнасці выбарчай камісіі. Мы, як чальцы, як каманда і кожны з нас мае права рэкламаваць сам факт выбараў, заклікаць людзей прымаць удзел у выбарах, але гэтым усё абмяжоўваецца. Гэта усе нашы рэкламныя магчымасці і абавязкі. Таму, калі ласка, і Координацыйная рада, і самі выбарчыя суб'екты, падбайце пра тое, каб выбаршчыкі ведалі пра вас, бачылі вас, атрымлівалі своечасова інфармацыю пра вас,
калі будуць нейкія спрэчныя моманты, хтосьці вам будзе замінаць, перашкаджаць ці яшчэ штосьці, выбарчая камісія прымае скаргі і на такі выпадак будзем разглядаць, але каб вы разумелі, гэта не наша адказнасць. Наша адказнасць зрабіць транспарэнтны, дэмакратычны працэс па максімальна дэмакратычных працэдурах і даць людзям магчымасць вылучыцца на выбары і прагаласаваць на гэтых выбарах. Дзякуй вялікі. Калі можна, я дадам. Я такі таксама крыху хранитель памяці інстытуцыйнай. Дзякуй за гэтае пытанне. Я думаю, што яно можа тычыцца яшчэ і буйных імпрэзаў. І вось мінулым разам было 3 такіх кропкі, дзе найбольш буйным чынам выбарчыя суб'екты і лідары спісаў маглі сябе паказаць і праявіць. Першая спадарня Алена ўжо згадала. Гэта, собственно, платформа Паўла Лібера, якая у той раз выкарыстоўвалася. Другая выдатную імпрэзу зрабіў Белсат. І гэта была ініцыятыва, наколькі я разумею, самого Белсата, і яны дамаўляліся непасрэдна з Каранцыйнай рады. Выбарчая камісія не мела дачынення да гэтага мерапрыемства. Я думаю, што гэта выдатна было б, калі б яны маглі гэта паўтарыць. Як сказала Алена, ад нас гэта ніяк не залежыць. І была яшчэ канферэнцыя, якую арганізавала Каранцыйная рада напярэдадні выбараў. Таксама буйное мерапрыемства, шмат журналістаў, там дэбаты паміж удзельнікамі выбарчай кампаніі. Таксама выбарчая камісія адчыненая да запрашэння да ўдзелу ў такіх мерапрыемствах, но мы іх не ладзім. Адно мерапрыемства, якое мы плануем пакуль што яшчэ толькі зладзіць, гэта непасрэдна прэс-канферэнцыя па выніках галасавання, як і мінулым разам мы гэта рабілі. Яна была такая полуадчыненая, для журналістаў адчыненая, але там не шмат было запрошаных людзей. Прадстаўнікі выбарчых суб'ектаў былі запрошаны, журналісты. І гэта адзінае мерапрыемства, якое, калі ў нас будуць для гэтага сродкі, мы арганізуем. Пакуль што гэта толькі намер. Ну і вось. Да, ну і я уже дадам спойлер, тому что ось літаральна некалькі хвілін таму да мяне ўжо напісаў журналіст з Еўрарадыё. Акурат з прапановай яны хочуць ладзіць такія дэбаты, таму ўжо зацікаўленасць калег-журналістаў ёсць. Дзякую вам вялікі, калегі, што цікавіцеся, спрыяеце гэтаму. Мы, як пагаджуся з Яраславом, мы толькі за. Чым можам, дапаможам, паўдзельнічаем. Гэта вельмі файная ідэя і будзем шчыра удзячныя, калі такіх магчымасцяў, ідэяў для выбарчых суб'ектаў будзе толькі больш. Скажыце, Петя, скажы, калі ласка, ці там ёсць яшчэ нейкія пытанні? Дзякуй. Не, здаецца, такіх ужо пытанняў, на якія мы не адказалі, не было, то дзякуй, што адказалі на гэта пытанне. Думаю, тыя, хто здавалі, удзячныя. Ну, тады дзякуй усім вялікі. Ужо я не ведаю, 3-й раз ці які завяршаю сённяшняе пасяджэнне афіцыйна. Як я сказала, усе дакументы, якія мы сёння агучылі, яны будуць размешчаны на сайце Каардынацыйнай рады. Адпаведна, там будзе паштовая скрыня, офіс собака.rada.voting.com, да якой можна да нас звяртацца. Ну і віншую усіх з добрым пачаткам, веру ў тое, што ў нас усё атрымаецца. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Дзякуй. Жыве Беларусь. Жыве. Жыве.